Тое, як уздзейнічае радыяцыя на нас відавочным і невідавочным чынам, раскажа наш сённяшні эксперт, навукова-тэхнічны папулярызатар хіміі ў Беларусі Сяргей Бесараб, які праз адкрыццё праўды зазнаў пераслед рэжыму і змушана пакінуў краіну. Прывітанне, Сяргей. Прывітанне, Ганна. Вось у мяне да вас пытанне. У кантэксце таго, што беларусы унутры краіны некаторыя ўвесь час перамяшчаюцца, што шмат хто пераехаў у іншыя краіны і працягвае пераязджаць. Як засцерагчы сябе ад радыеактыўных прадметаў і рэчаў? Наколькі верагодна, што ты сутыкнешся з радыяцыяй у небяспечнай ступені ў побыце ў новых месцах, куды пераязджаеш? Я тут, напэўна, пачну здалёк, што вот ёсць такая катэгорыя спецыялістаў, у якіх, гэта хоббі, напэўна. Пошук кропкавых крыніц радыяцыі. Безумоўна, гэта вельмі важлівая рэч, як і для грамадскай бяспекі, так і для грамадзянскай навукі, агулам, Дык вось, такія навукоўцы, яны знаходзяць небяспечныя это радыеактыўныя артефакты. Іх мэта жыцця ў многіх, гэта пошук вакол сябе такіх небяспечных артефактаў. Фактычна, такія людзі, гэта унікальны чалавечы рэсурс. Менавіта яны па логіцы павінны былі працаваць у дзяржатамнаглядзе якім-то, бо яны бязмежна любяць і паважаюць радыеактыўнасць. Дык вось, такія адмыслоўцы, яны ёсць у розных краінах, але найбольшы распаўсюд гэты рух набыў на тэрыторыі пост-ССР. Што не дзіўна, улічваючы і аварыю на ЧАЭС, ды ўвогуле, так бы казаць, пагардлівая шапказакідательскае стаўленне да розных радыеактыўных матэрыялаў. Такія пашукоўцы, яны існуюць у розных краінах, яны, в прынцыпе, плюс-мінус камунікуюць з сабой, і чытаючы пра гэта, можна, в прынцыпе, сабе прыкладна уяўляць, дзе верагоднасць сустрэцца з радыеактыўнымі артефактамі вялікая, дзе яна меншая. У гэтым сэнсе, канешне, Беларусь, Расія, Украіна, тэрыторыі, якія былі забруджаны пасля чарнобыльскай аварыі, яны клондайк сапраўдны. А еўрапейскія краіны, канешне, яны, у іх узровень грамадскай бяспекі, грамадскай увагі да гэтага непараўнальны з тым, які існуе ў развіваючыхся вось такіх краінах савецкага лагера, так бы казаць. Вось, таму, канешне, верагоднасць што-то такое сустрэць у Еўропе намнога меней, чым у Беларусі. У Беларусі ў гэтым сэнсе трохі прасцей, таму што ёсць як менш забруджаныя нейкія ягады, грыбы. Вось Гомельскай вобласці, там я нават пісаў пра гэта, была нейкая заява санітарнай службы пра тое, што ці 10 раёнаў, ці больш за 10, там превышэнні, значныя превышэнні радыеактыўнасці ў ягадах і грыбах. Але это не зусім такі побытавы, напэўна, побытавая рэч. Калі ўжо казаць менавіта пра тое, што вось вакол, мяне хвалююць барахолкі. Я абажаю барахолкі, там шмат цікавых аўтэнтычных штук, але нібыта я тэарэтычна ведаю, што там могуць прадаваць рэчы, якія марадзёры вынеслі з забруджаных тэрыторый. Гэта праўда? Праўда, так. І пра гэта я, дарэчы, таксама казаў, вось калі «Голасу Амерыкі», здаецца, я даваў інтэрв'ю наконт таго, калі расейцы ішлі праз Беларусь у Расею, калі яны захапілі Чарнобыльскую АЭС, яны ж разбурылі там гэтай лабараторыі і скралі вялікую колькасць так званых кантрольных крыніц, якія выкарыстоўваюцца для паверкі дазіметраў. А тут сэнсе рэчаў, за якім эталонным узроўнем выпраменьвання? Так. Такія маленькія, там гэта рэчы, яны як такія нейкія цацачкі, умоўна. І я пісаў тады ў сваім канале пра то, што жыхары Мозыра і вось этих бліжэйшых гарадоў, будьце уважлівы, з чым гуляюцца вашы дзеці. Бо гэтыя кантрольныя крыніцы, яны такія каляровыя, колер такі яскравы, каб можна было заўважыць, што гэта такое з пазнакай радыеактыўнасці, вось гэтым значком. Глядзіце, ці з чым гуляюцца вашы дзеці, бо хутчэй за ўсё гэтыя вайскоўцы, яны проста слаба разумеюць, што скралі. Магчыма, яны будуць гэта дзесьці выкідваць ці прадаваць на барахолках. Звяртайце ўвагу вось на такія рэчы. І прыкрапляў здымак гэтых кантрольных крыніц некаторых. То бок, вось такія штукі, яны могуць трапляцца на барахолкі. Это па-першае. Па-другое,
вялікая частка, ну вось калі глядзець ізноў жа на беларускі вопыт, скажем так, фіксацыі радыактыўных артефактаў, якія прыносяць людзі, ну, напрыклад, МЧС займалася, да? То там значную, калі не большую частку займаюць артефакты з радыевай фарбай. Такія гадзіннікі, компасы ці нейкія штукі, якія свецяцца ўначы. Фосфатныя, так званыя. У іх такія ўзроўні там радыактыўнасці, што проста амаль што да рэнтгена даходзіць, як бы. Іх проста неверагодна радыактыўныя. Дарэчы, таму у фільмах шматлікіх там ці ў нейкіх мультфільмах як бы радыяцыю часта паказваюць зялёным колерам. Гэта менавіта з-за СПД, светамаса пастаяннага дзеяння, бо яна часцей люмінафор меў зялёны колер. Значыць, вялікая колькасць гадзіннікаў і такіх вось навігацыйных прылад, там вышынямеры з самалётаў, нейкія компасы, і іх рабілі дзяўчаты, вось у ЗША, напрыклад, да? Маладыя дзяўчаты гэтай фарбай размалёўвалі лічбы на гадзінніках, там, ці вось нейкія крэскі у компасах, да? Гэтыя дзяўчаты змочвалі сваёй слюной пензлікі, якія макалі ў гэту краску, да? То бок, і гэты радый трапляў ім у арганізм, па-першае, па-другое, многія з іх, ну, як маладыя дзяўчаты, яны расфарбоўвалі там твары гэтай радавай краскай. Гэта такая трагедыя, радыялагічная трагедыя вялізная, што гэтаму нават прысвечаны фільм. Ён называецца «Радавыя дзяўчаткі». І нягледзячы на тое, што потым ужо, калі людзі высветлілі, да чаго прыводзіць гэтае выкарыстанне вось менавіта такіх светасаставаў, усё роўна гэтыя рэчы, якія былі зроблены ў свой час, яны распаўсюджаны па барахолках, вось яны як бы ёсць у людзей, шмат у каго старыя такія гадзіннікі, вайсковыя компасы, нейкія дэталі з самалётаў, як бы. І гэта ізноў жа можна сустрэць на барахолках, гэта можна знайсці ў нейкіх калекцыянераў, то бок все трэба правяраць дазіметрам, дакладна, все, як бы. І калі бачыце нейкую рэч, якая свеціцца, фосфарная, так бы казаць, то абавязкова трэба, і асабліва, калі яна, умоўна кажучы, якіх-нибудь там пачатку сярэдзіны мінулага стагоддзя, то абавязкова яе трэба правяраць дазіметрычна. Абавязкова. А кітайскія фосфарныя розныя фінціфлюшкі да дэкора, там, зорачкі на столе? Не, гэта бяспечная штука, але тут у кітайцаў ёсць, ведаеце, што брылкі, такія, якія свецяцца ночью, яны з 3D. Блин, да ладно. Да. Много чего только что. Ну, такія вось трубачкі, наключнікі, ну, наключныя брелочкі такія, типа, яны як вечныя ліхтаркі, ці як там яны ў кітайцаў напісана, якія свецяцца. Яны з 3D. 3D гэта радыактыўны ізатоп вадарода, в прынцыпе, пры пашкоджанні, і ён можа трапіць як бы ў арганізм. Ну, там невялікая, конечно, колькасць таго 3D, але ўсё роўна, як бы гэта вылучальнік. Можна, дарэчы, сустрэць радыактыўныя артефакты у выглядзе біжутэрыі. Напэўна, вы чулі пра такі мінерал чараід. Вельмі прыгожы фіялетавага такого колера, як бы, вось чараід радыактыўны, як бы. І шмат яшчэ якіх мінералаў, яны нясуць радыактыўнасць на сабе. Ну, але ўсё-такі каштоўныя камяні, гэта, скажем так, не для ўсіх рэч, яны, скажем так, для людзей, якія могуць сабе фінансава гэта дазволіць. Але між тым ёсць такая рэч, як шкляная біжутэрыя. І з гэтым... Маё пытанне было пра савецкае шкло, гэта зялёненькае, жоўтае, таму што я ведаю, што некаторы выпраменьвае, але як яго адрозніць? А вот мне казалі, што гэта шклом у буфеце хаваеш, і тыпу, это бяспечна. Ну, па-першае, любы хрусталь, ён як бы трохі дае павышаны фон. Любы хрусталь. І калі пакласці дазіметр у звычайнае шкло і у шкло з хрусталя, то як бы там будзе павышаны фон. Вось. Але ён павышаны, скажем так, ну, хай 2 разы. Ёсць больш цікавыя рэчы. Гэта так званае уранавае шкло. То бок гэта шкло такого зеленаватага колера, у які дабаўляюцца солі урана. Уранавае шкло, як бы, ну, так, безумоўна, як бы выпускаліся
яшчэ з царскіх часоў выпускаліся такія розныя артефакты, абсалютна розныя, там і вазы нейкія, і нейкія кілішкі, і чаго толькі не. Яно такі вось яго прыгожы неверагодны колер. Вось, як яго знайсці, гэта, в прынцыпе, адчувальны дазіметр. Патрэбен адчувальны дазіметр, якісьці з сучасных, такіх, як бы, не самых танных. І ён даволі хутка паказвае, гэта проста вызначыць, то бок, ці папрасіць чалавека, у якога гэта ёсць. Значит, уранавае шкло. Самае цікавае том, што гэта шкло даволі значна мігравала ў біжутэрыю. Калі не памыляюся, у 20-м годзе у мяне быў вялізны артыкул і вельмі класны артыкул, я яго лічу адным, напэўна, з сваіх самых цікавых, пра біжутэрыю, якую мы заслужылі. Я прайшоўся па менскіх магазинах, па менскіх крамах, дзе прадавалі вось для дзяцей гэтыя розныя такія бірулькі, бісер для каралей, вось гэтыя элементікі, шарыкі, там нейкія такія. Сабраў іх і ўжо больш такім, больш тэхнічным дазіметрам гэта ўсё пачаў мераць, і там проста мяне шакавала, якія там узроўні. Потым я думаю, так, трэба пра гэта людзям распавесці, бо гэта, сур'ёзная радыялагічная пагроза. Па-першае, таму што, ладна, калі гэтыя дзеці носяць гэтыя бусікі, умоўна кажучы, яна ж на шыі носяць, на шчытападобнай залозе. Як бы, да, па-першае, і то бок гэта ўвесь час апраменьвае чалавека. Апраменьванне такога ўзроўня ад альфа-вылучальнікаў, што там фактычна адразу з'яўляюцца, як мікра такія апёкі на слізістай. І вось глядзіце, вось гэтыя каралі, гэтыя шарыкі з гэтага шкла, яны ж як бы труцца адзін аб адзін. І пашкоджваюцца. Пашкоджваюцца, адкрышваюцца. Гэты пыл, ён трапляе ў лёгкія, ён трапляе на рукі, ён трапляе потым у ЖКТ чалавека, і пачынае гадзіну за гадзінай увесь час прапякаць. Гэта ж нехта вырабляе. Гэта значыць, што шкоду атрымліваюць супрацоўнікі вытворчасці, таму што выяўлена, што на вытворчасці ўзроўні радыяцыі будуць вышэйшыя, чым у канчатковым вырабе. Як гэта магчыма? Чаму людзі ўвогуле могуць такое рабіць? Глядзіце, калі гэта робяць, напрыклад, кітайцы, у іх увагі на экалогію ці нейкую бяспеку агулам як бы ніколі не давалася, наколькі я ведаю. У такім выпадку вось гэтыя альфа-вылучальнікі, яны будуць паступова працаваць, пакуль не ўзнікне нейкая анкалогія і ўсё. І фактычна чалавек памрэ не ад радыяцыі, чалавек памрэ ад анкалогіі. Пра расцягнутыя ў часе эфекты, калі я правильно разумею, то гэта і ёсць сур'ёзная небяспека радыяцыі, што ты не бачыш і адразу не адчуваеш, але калі казаць пра тое, дзе чалавек жыве, пра жытло, ці можна напароцца на радыеактыўныя матэрыялы і як іх вызначыць і што рабіць, калі ты разумееш, што у цябе там сцены пабудаваны там з блокаў з ужываннем там чаго-небудзь, што радыеактыўнае. Чалавецтва, яно як бы увесь час існуе побач з радыяцыяй. Радыяцыю чалавек не прыдумаў. Яна вечная, яна вечная як сусвет. Чалавек проста адкрыў гэту з'яву. І мы прызвычаіліся да нейкіх такіх узроўняў фонавай радыяцыі, жывём з імі, як бы адаптаваліся, і яны настолькі ж звычайна, як і наяўнасць, напрыклад, вады там ці паветра. Тут найбольшую небяспеку прыносяць анамальныя нейкія ўзроўні, якія як бы значна выбіваюцца з тых, да якіх чалавек ці нейкая група людзей, як бы пражываючы на адной тэрыторыі, цывілізацыйна, эвалюцыйна прызвычаілася. Што датычна будынкаў, то гэта, па-першае, граніт, самы вядомы, напэўна, крыніца, якая можа павышаць фон, гэта граніт. З урана, безумоўна, як бы, з-за таго, што граніт утрымлівае значную колькасць урана. Любыя будаўнічыя матэрыялы, яны будуць утрымліваць уран. І уран, як бы, ён увесь час распадаецца. Утвараюцца яго прадукты паўраспада, якія ўжо вылучаюць розныя, там, выпраменьваюць розныя тыпы іанізуючага, як бы, гэтых часцін. Граніт, цэгла, камень нейкі, гэта ўсё будзе выпраменьваць і вылучаць. Але асноўная, як лічыцца, што асноўная пагроза гэта, безумоўна, радон. То бок у такіх вось будынках там у першую чаргу прынята разлічваць
нейкае анамальнае праменьванне, якое ўзнікае за кошт радона. Радон заўсёды ёсць, ён добра раствараецца ў вадзе, вось калі напаўняеш ванну. Чаму, дарэчы, лепш прымаць душ, а не ванну? З-за радона. Калі напаўняеш ванну, то там значна як бы у пакоі павялічваецца колькасць радона. Таму раяць праветрываць не дарма. Асноўнае ўздзеянне радыеактыўнае тут менавіта аказвае радон. Радон сам па сабе альфа-вылучальнік. Гэта вось, як я ўжо казаў, што адно з самых такіх небяспечных, напэўна, відаў выпраменьвання гэта менавіта альфа. Так вось радон, ён, па-першае, альфа-вылучальнік, а па-другое, ён яшчэ ж з яго атрымліваюцца так званыя дачэрнія прадукты радыеактыўныя, якія таксама, як бы, в прынцыпе, апраменьваюць. І ў гэтым сэнсе такая вось цікавая гісторыя пра тое, што, ну, можа, хто-то чуў, можа, хто-то не чуў, пра тое, што падчас дажджоў працяглых значна павялічваецца ўзровень фонавай радыяцыі. Вось, ён павялічваецца менавіта з-за радона. І перыяд паўраспада там, в прынцыпе, дзесьці каля 25 хвілін. Як вы ведаеце, ёсць такія радонавыя ванны, напэўна. Так, я чула, але не ведаю, што гэта. Ну, гэта плацэбо. Гэта плацэбо, якое, напрыклад, у Беларусі прадаюць як нейкі неверагодны медыцынскі сродак. І у Дзятлаўскім раёне той жа санаторыі радон, там велізарныя чэргі людзей, якія стаяць, каб атрымаць дозу радыеактыўнасці. Каб вы разумелі. Да? Мы размаўляем... Яны лічаць, што яны лекуюцца? Яны лічаць, што яны лекуюцца. Хаця ўвесь свет, весь цывілізаваны свет даўно сказаў, што радонавыя ванны – гэта плацэбо. Па-першае, па-другое, гэта вельмі шкодная забава. Дык вось у тых жа ванных, ну, той жа радон, што і ў нейкіх санаторыях, ён як бы існуе і на вуліцы, калі чалавек трапляе пад дождж, там, і ў звычайных будынках. І вось гэта, в прынцыпе, найбольш, напэўна, шкодная рэч такая, калі казаць радыелагічная ў звычайных умовах. Дарэчы, тут яшчэ ж адна такая штука. Пра спальванне, што ладна ж шлакаблокі, а дым, аэразолі, вось, якія з'яўляюцца пры згаранні такіх рэчаў, яны ж ляцяць. І фактычна радыенукліды мы аэразаліруем. У гэтым сэнсе, ну, робім іх больш дасяжнымі для чалавечага арганізма. У гэтым сэнсе я таксама адзін быў час, калі я вось біў трывогу наконт выкарыстання драўніны, спальвання драўніны ў Гомельскай вобласці. Тут жа справа ў тым, што радыеактыўнасць у ягадах і рыбах, яна карэлюе абсолютно, в принципе, с радиоактивностью у драўніне. Ну, это ж один осяродак, это как бы логично. Так. И тут я читаю, что у Гомельской области выросло выкарыстанне печного палива, печного отопления. Что яны паляць? Яны ж не паляць дровы, якія ім нехта будзе везці з Гродненскай вобласці. Яны паляць свае. Ну, і разумееце, і то бок тут атрымоўваецца, што, па-першае, яны пераводзяць гэтыя радыенукліды з глебы у выгляд попелу, то бок з леса. Вот так Лукашенко казаў, што мы там правялі нейкія агратэхнічныя мерапрыемствы, і ў глебе ўжо радыенуклідаў няма. Радыенукліды мігруюць увесь час. Калі людзі паляць лес, потым гэты попел выкідаюць на поле, яны радыенукліды з леса назапашаныя пераносяць на сваё поле. Ну, а з поля гэта ўсё ідзе, канешне, у расліны назапашваецца цэзій той, як бы, і у чалавека. Это адно. А па-другое, калі яны паляць у печках такую драўніну, гэта ўсё лясіць у выглядзе дыма. Цэзій з непадвіжнай нейкай, нерухомай фазы пераходзіць у рухомую. Чаму вот калі Чарнобыля гарэлі лясы, все казалі, як бы, о боже, каля Чарнобыля гараць лясы, і цэзій зафіксаваны умоўна ізноў падымаецца ў паветра. Ну, Гомелі вось тое цягам года. У некаторых раёнах, у вёсках, як бы, гэты працэс ідзе цягам года. Людзі спальваюць радыеактыўны лес і выпускаюць зафіксаваны цэзій у паветра. Што, як вы лічыце, важна ведаць пра радыяцыю ў побыце таму, хто, ну, ведае пра яе, але трошку ведае. Самае галоўнае.
Самае галоўнае гэта мець дома дазіметр. Першае і галоўнае, і ад гэтага ўжо танчыць далей. І я, дарэчы, таксама шмат пісаў, можна проста у пашуковым радку пісаць дазіметры з барахолак ці дазіметры з беларускіх барахолак. Я вось пісаў, як бы такія рабіў агляды, якая тэхніка прадаецца на другасным рынку дазіметрычным, на куфары, там, на онлайнеры, наколькі мэтазгодна яе купляць. Это калі няма грошай, а нешта такое хочацца. Калі грошы ёсць, то купіць проста сучасны які-небудзь ці украінскі, ці беларускі, ці расійскі дазіметрчык. Вот. І ад гэтага ўжо і пачынаць. Дазіметр ёсць кватэра, ці ёсць нейкія аб'екты, праганяем, глядзім, што яны паказваюць, бяром, умоўна кажучы, нейкі санпін, дзе запамінаем лічбы, якія павінны быць нармальныя, якія ненармальныя, і ўсё. І далей глядзім, знайшлі нешта, якое як бы мае вельмі высокі ўзровень радыеактыўнасці. Пачынаем разбірацца, чаму яно. Асабліва гэта важліва, таму што вы зараз бачыце, якая сітуацыя з беларускай АЭС і з адкідамі беларускай АЭС, колькі хлусні, колькі такой дзікунскай хлусні ад чыноўнікаў, ад афіцыйных улад, як бы. З гэтым можна змагацца толькі асабістай дасведчанасцю.